Галалёдзіца і моцны вецер. Сіноптыкі папярэджваюць пра пагаршэнне ўмоў надвор'я. Бліжэйшай ноччу ў рэгіёне магчымы снег. Адбудзецца паніжэнне тэмпературы паветра. Заўтра ў дзень будзе да мінус 2 градусаў. Увечары слупкі тэрмометраў апусцяцца да мінус 4. У пятніцу зіма нагадае пра сябе. 22 лютага будзе да мінус 6 у дзень і да 8 марозу ўначы. Без ападкаў. Дыскамфорту дадаць паўночны вецер парывамі да 17 метраў за секунду. Водзіцелям варта быць гатовымі да з'яўлення на дарогах галалёдзіцы.